Так. А что вы раздаете? Я раздаю газету «Новый час». Сегодня город святкует тысячагоддзя города. І з гэтай нагоди вийшов адмысловы спецвыпуск «Нового часу», у якім шмат матэрыялаў прысвечаных як тысячагоддзю, так і заўтрашняму дню беларускай вайсковай славы, а таксама экалагічным праблемам рэспублікі і горада, барацьбе берасцейцаў супраць акумулятарнага завода. І як мы ведаем, учора галава дзяржавы так пацвердзіў тое, што 20 месяцаў змагання супраць завода дало плён, і гэты завод нам 300 год не патрэбны. Дякую. Берите газету. Посмотрите, там куда. Я не могу, я 12 или 10 или